Піць і паліць, як матыў забіваць. Гісторыя забойцы прадаўшчыц на Літчыне. Ён вырас без маці і бацькі. У год паўналецця яго асудзілі за крадзеж і разбой, а пазней ён забіў 3 жанчын, толькі каб яшчэ больш выпіць алкаголю і паліць больш цыгарэт. Расказваем пра Івана Кулеша, забойцу, у якога на рахунку 3 забітыя прадаўшчыцы на Літчыне. Вітаем, вы слухаеце другі сезон падкаста «Галаваломка» на палатно. Іван Кулеш нарадзіўся ў 1986 годзе ў Баранавічах. Праз паўгода пасля нараджэння памерла яго маці, а бацьку хлопец ніколі і не ведаў. Так Кулеш трапіў у сістэму беларускіх дзіцячых дамоў. Разам з тым ён не быў сіратой, у яго былі родныя брат і сястра. Іван вучыўся ў школе ўсяго 9 класаў, а затым паступіў у вучылішча, аднак вучылішча так і не скончыў. У 18 гадоў Івана затрымалі міліцыянеры па падазрэнні ў крадзежы і разбоі. Суд палічыў яго вінаватым. Хлопца асудзілі на 6 гадоў. Калі ён вызваліўся з турмы, то займаўся толькі часовай працай. Часам збіраў на продаж ягады і грыбы, падпрацоўваў у аўтасервісе і на будоўлі. З Баранавічаў Іван пераехаў і асеў на Гродзеншчыне, у Лідскім раёне. Там ён знайшоў жанчыну Ганну, якая стала яго грамадзянскай жонкай. Яны хутка пачалі жыць разам. Пазней на судах яна шмат расказвала пра Івана. Па яе словах, ён быў замкнуты і часта піў алкагольныя напоі. Я заўсёды здзіўлялася, адкуль у яго такі спакой. Я магла накінуцца з крыкамі, колькі можна піць, а ў адказ нічога. Ганна ўспамінала, што часцей за ўсё Іван знаходзіўся дома, паліў, піў і гуляў камп'ютарныя гульні. Ён рэдка заставаўся сам-насам з іх сумесным дзіцём, увогуле рэдка надаваў увагу сямейнаму жыццю. 15 верасня 2013 года у Лідзе святкавалі Дзень горада. На яго прыехаў і Іван Кулеш. Мужчына шмат выпіваў і патраціў усе свае грошы. Таму яму ў галаву і прыйшла ідэя знайсці новыя грошы. А ў сусвеце Кулеша гэта азначала кагосьці абрабаваць. Кулеш хадзіў па горадзе і апынуўся ў прыватным сектары. Там знаходзілася невялічкая крамка, якая вось-вось павінна была зачыніцца. У той дзень у краме працавалі 2 прадаўшчыцы: 45-гадовая Алена Чарнавусова і 56-гадовая Марыя Смалко. Чарнавусава і Смалко адпрацавалі ўсяго месяц разам да падзей таго вечара. Раней Чарнавусава рабіла выхавальніцай у дзіцячым садку, але жанчыну скарацілі і яна ўладкавалася прадаўцом. Побач з крамай Іван знайшоў металічную трубу, узяў яе ў руку і пайшоў праз чорны ўваход. Прадаўшчыцы ўжо зачынілі краму і збіраліся разыходзіцца дадому. Першую жанчыну, ёй была Алена Чарнавусова, Іван ударыў каля ўвахода трубой па галаве. Другую прадаўшчыцу Марыю Смалко ён знайшоў у гандлёвым зале. Яе ён таксама ударыў па галаве. Кулеш яшчэ некалькі разоў падыходзіў да знямоглых жанчын, каб яшчэ больш іх збіць. Калі жанчыны ўжо не рухаліся і, магчыма, былі мёртвымі, Іван пачаў рабаваць касу крамы. Адтуль ён выцягнуў да 37 мільёнаў недамінаваных беларускіх рублёў. Гэта каля $4000 і алкагольныя напоі. Следства высветліла, што тых грошай яму хапіла дзесьці на паўгода, і ён даваў іх грамадзянскай жонцы Ганне, якая, аднак, пасля адмаўляла гэты факт. Пазней у датычнасці да забойства лідскіх прадаўшчыц сумняваліся і іншыя сваякі, і адвакат Кулеша. Абаронца Івана сцвярджаў, што яго падабаронны памятаў шлях да крамы, але не мог успомніць важныя дэталі забойстваў. Напрыклад, ці супраціўляліся ахвяры. Марыю Смалко і Алену Чарнавусаву знайшлі мёртвымі ў той жа вечар, праз некалькі гадзін пасля візіту да іх Івана Кулеша. Цікава, што сілавікі дапытвалі Кулеша наконт гэтага забойства, калі праводзілі следчыя мерапрыемствы, але ён быў настолькі п'яным, што нічога ім не расказаў. Тым часам супрацоўнікі міліцыі пайшлі іншым шляхам. Яны аб'явілі ў вышук 2 мужчын, якіх падазравалі ў датычнасці да гэтага двайнога забойства. А праз 2 месяцы пасля у Івана нарадзілася дачка. Шчаслівага сямейнага жыцця у Івана і Ганны не склалася. Жанчына выгнала яго з дому пасля таго, як ён скраў яе ноутбук і заявіў у міліцыю аб крадзежы. Міліцыянерам Кулеш расказаў, што ноутбук скралі невядомыя ў цягніку. Але пасля высветлілася, што ён сам аднёс лэптоп у ламбард. Так яго ў чарговы раз прыцягнулі да адказнасці, прысудзілі вялікі штраф за ілжывы данос.
Пасля раставання з Ганнай Іван пераехаў у вёску Сялец у Лідскім раёне. Там скончыцца яго гісторыя злачынстваў. У Сяльцы ён займаўся падпрацоўкамі, але пастаянную працу так і не змог знайсці. Гэта прывяло яго зноў на шлях злачынстваў. Восенню 2014 года Кулеш скраў у сваіх суседзяў гідрапомпу і адразу трапіў у кола падазраваных. Пацярпелая па той справе ўжо на апошнім судзе Івана у яго жыцці сказала: «Я пра адное прашу, хай яму выклікаюць святара, і ён пакаецца, таму што я бачу, што ён не раскаяўся». Але Кулеша не паспелі тады арыштаваць і заліваць пасля крадзежу помпы. Амаль праз месяц пасля крадзежу ён здзейсніць апошняе забойства. Па словах сведак на судзе, у адзін з вечароў Іван прайграўся ў карту і даволі вялікую суму. Ён быў на падпітку, калі праходзіў каля мясцовай вясковай крамкі. У ёй працавала 44гадовая Жанна Урбан. Яна працавала ў краме каля 10 гадоў, ведала мясцовых, у тым ліку Івана Кулеша. Увечары таго ж дня, калі ён гуляў карты, Іван ішоў ля той мясцовай крамы, ён і забіў яе сякерай. А калі пачаў рабаваць краму, у яе зайшоў сын ужо забіты Жанны, Аляксей. Кулеш пагнаўся за ім з ножом, але спыніўся, калі Аляксея пачаў клікаць на дапамогу. Пакуль Алексей тэлефанаваў у міліцыю, Кулеш паспеў вярнуцца ў краму. З касы ён дастаў каля 8 мільёнаў рублёў, гэта 8 сотень долараў. Забраў з сабой алкаголь, цыгарэты і крыху ежы на тую ж суму. Хоць сын Жанны не паспеў яе выратаваць, але змог пазнаць забойцу маці. Гісторыя, чаму Алексей увогуле апынуўся ў краме, таксама цуд. Справа ў тым, што ў яго маці жыў бадзяжны сабака, якога яна падкармлівала. Сабака заўсёды хадзіў да працы і дадому разам з Жаннай. У той вечар сабака таксама прыбег дадому, але без жанчыны. Гэта вельмі насцярожыла Алексея. Разам з гэтым сабака пачаў гаўкаць і заклікаць Алексея пайсці з ім. Так хлопец дабраўся да крамы, а каля яе заўважыў сляды крыві. У краме было выключанае святло, таму Алексей уключыў ліхтарык на мабільным тэлефоне і, дзякуючы гэтаму, пабачыў, як да яго ціха падкрадваўся Кулеш з ножом. Івана Кулеша затрымалі ў той жа дзень. Ён хутка пачаў супрацоўнічаць са следствам. Да апошняга спадзяваўся, што яму дадуць максімум пажыццёвы тэрмін, а не смяротнае пакаранне. Падчас суда адмовіўся даваць паказанні, толькі заўважыў, што ўся інфармацыя ёсць у справе і суд павінен ва ўсім разабрацца. Ён таксама адмовіўся адказваць на пытанне, ці прызнае сябе вінаватым. У кастрычніку 2015 года Гродзенскі абласны суд прыгаварыў Івана Кулеша да смяротнага пакарання. Так скончылася жыццё мужчыны, які вельмі любіў выпіць і папаліць, але так не любіў працаваць, што ішоў на забойствы безабаронных жанчын, ціха падкрадваючыся да іх са смяротнай зброяй і не даваў ніводнага шансу на тое, каб яны маглі выжыць. Дзякуй, што былі з намі. Гэта падкаст «Галаваломка на палатно». У наступным выпуску мы раскажам, як у Стоўбцах адбыўся беларускі Колумбайн.